з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. У той час юдеї знов узялі камені, каб укаменаваць Єзуса. Але Єзус сказав їм: «Шмат добрых учынкаў показаў я вам ад Айца. За які з гэтых учынкаў хочаце каменаваць мяне?» Юдеі адказалі яму: «Не за добры учынак хочам укаменаваць цябе, а за блюзнерства і за тое, што ты, будучы чалавекам, робіш сябе Богам». Езус адказаў ім: «Ці не напісана ў законе вашым: я сказаў, вы богі?» Тыя, да каго было скіравана Слова Божае, названы богамі, а Пісання нельга парушыць. То чаму ж вы гаворыце таму, каго Айцец асвяціў і паслаў у свет, блюзнерыш? За тое, што сказаў я Сын Божы? Калі я не раблю справы Айца майго, не верьце мне. Аднак, калі раблю і не верыце мне, поверьте справам маім, каб пазналі і ведалі, што Айцец ува мне, а я ў ім». Тады яны зноў намагаліся схапіць яго, але ён ухіліўся ад рукі іхняй і пайшоў зноў за Ярдан, на месца, дзе спачатку хрысціў Ян, і заставаўся там. Многія прыйшлі да яго і казалі: «Ян не ўчыніў ніводнага цуду». Але ўсё, што Ян казаў пра яго, было праўдай, і шмат хто паверыў у яго. Гэта слова Пана. Можна любіць, не ведаючы, што такое любоў. Можна будаваць, не ведаючы, што такое будаванне. Можна перамагаць, не ведаючы нічога пра перамогу. Можна паміраць, не ведаючы, што такое смерць. Але можна ведаць, што такое любоў, і не любіць. Можна ведаць, што такое перамога, і не перамагаць. Можна ведаць, што такое вера, і не верыць. Можна ведаць усё пра паняцце Бог, і не ведаць Бога жывога. Можна ведаць, што такое быць добрым чалавекам і ніколі не быць ім. Езу Хрысте, хачу сёння, у гэты другі дзень рэкалекцыі, зноў перажыць асаблівую сустрэчу з Табою, з Тваім словам, якое Ты да мяне кіруеш. Веру, што гэта Ты гаворыш са мною. Слова Тваё няхай пранізвае душу маю. Калі я схіляюся ў пакоры над Словам Тваім, яно пачынае чытаць маё жыццё. Тваё Слова – гэта люстэрка, якое паказвае мне праўду. Слова Тваё, Пане, адкрывае мяне для мяне самога. Дапамажы, Божа, у суцішэнні гэтых рэкалекцый навучыцца па-сапраўднаму слухаць.
Хто вміє суцішацца, той умее слухаць. Уменне слухаць у суцішэнні вельмі багатае у сапраўдныя перажыванні. Дапамажы мне, Божа, у гэтай ціхай малітве, у слуханні Слова Твайго, увайсці у святыню душы маёй. Дапамажы, Езу, разважаючы над Словам Тваім, яшчэ раз, разам з Табою, прайсці ўсе шляхі жыцця майго. Хачу нанова адкрыць Твае сляды на прасторы майго жыцця. Дазволь мне, Пане, пазнаць, як Ты заўсёды блізка, прысутны і няспынна вядзеш мяне. Дазволь выразна ўбачыць і назваць тыя моманты, калі Ты асабліва наведваеш мяне на шляху майго жыцця. Навучы мяне, Пане, адкрываць Твою жывую прысутнасць у гэтым сённяшнім дні, тут і цяпер. Навучы мяне перажываць кожны дзень як гісторыю збаўлення, як рэалізацыю Твайго вялікага плану любові. Езу, адкрый мае вочы і вушы, каб я пачаў бачыць і чуць Цябе. Дарагія браты і сёстры, сёння робім наступны крок на шляху нашых рэкалекцый. Учора, як мы гаварылі у першым дню рэкалекцый, вельмі важна, каб не паддавацца спакусе, адразу глядзець на тое, што грэшнае, на тое, што слабое у нашым жыцці. Вялікія айцы Касцёла заўсёды вучаць аб тым, што спачатку трэба перажыць спатканне з Богам, і толькі разам з ім можна заглядаць туды, дзе грэх, туды, дзе слабасць. Бо без Бога чалавек спужаецца сваёй слабасці і зробіць неправільныя вывады, і неадэкватна ацэніць самога сябе. Бо мы любім пераацэньваць свае магчымасці і недаацэньваць свае слабасці. І толькі з дапамогай Божага Духа, Божага Слова мы можам пачаць адэкватна ацэньваць сітуацыю. І тыя, хто учора не быў на нашым першым спатканні, то хачу напомніць, што было такое хатняе заданне. Некаторыя з вас, бачу, усміхаюцца, выканалі дамашняе заданне. Яно палягала на тым, каб у малітве успомніць усе тыя моманты асаблівай прысутнасці Бога у вашым жыцці. Моманты, калі Пан Бог аказаў вам вялікую ласку. Вельмі важна памятаць і ніколі не забываць пра тое, як Бог дзейнічае ў жыцці чалавека. Сёння, калі ў нас атрымалася убачыць выразна сляды Бога ў сваім жыцці, калі атрымалася нам з вамі моцна ўзяць Езуса за руку, тады ўжо разам з ім можам зрабіць гэты наступны крок на шляху нашых рэкалекцый. Хачу сёння запрасіць вас, дарагія браты і сёстры, узысці на Галгофу, на Кальварыю, кожны свайго жыцця. Няма чалавека без крыжа, няма чалавека без крыжовай дарогі, няма чалавека без укрыжавання. Праўда, пра якую на самым пачатку трэба нам з вамі сказаць і назваць, гэта тое, што Пан Бог ніколі не дае крыжа. Крыж не паходзіць ад Бога.
Крыж паходзіць ад чалавека. Ад Бога паходзіць збаўленне ад крыжа. Ад Бога паходзіць выратаванне. Ад Бога паходзіць ласка. Людзі прыдумалі прыбіваць адзін аднаго. Людзі прыдумалі забіваць адзін аднаго. Людзі прыдумалі укрыжоўваць. А Бог прыдумаў, як з дрэва пракляцця зрабіць дрэва благаслаўлення. Бог прыдумаў, як са смерці прывесці да ўваскрасення. Бог прыдумаў, як з граху прывесці да вызвалення. І таму, калі часам будзе ў вас такая спакуса, каб нейкаму чалавеку сказаць, што Бог даў яму крыж, не паддавайцеся гэтай спакусе. Бо гэта ересь, это хлусня, это неправда. Бог не дае зла, Бог не дае крыжа. Бог толькі, калі чалавек адкрыты на яго дзеянне, то падказвае, як гэтае зло перакаваць у добро. І калі мы паглядзім на ўсе клопаты нашага жыцця, на ўсе праблемы, якія мы ў сваім жыцці перажываем, то бачым, што калі чалавек астаецца сам на сам са сваім злом, са сваімі праблемамі, то ён загіне, ён прападзе, сатана яго знішчыць, струшчыць, і ўсё скончыцца ў пекле. Але калі чалавек возьме свой крыж і будзе ведаць, што ён гэты крыж бярэ не сам, не адзін, а што разам з ім Езус будзе несці гэты крыж, бо для гэтага Бог прыходзіць у свет, каб нам дапамагаць, тады крыжа не трэба баяцца. І хачу запрасіць вас паглядзець на ўсе тыя крыжыкі, якія прыходзіцца нам перажываць, на ўсе тыя праблемы, якія прыходзіцца перажываць у сваім асабістым жыцці, у сямейным, у прафесійным, у акружэнні. Паглядзець на ўсе іх новым позіркам, Божым позіркам. На рэкалекцыі гэта вельмі важна, бо мы у мітусні гэтага свету часта забываемся пра такія відавочныя для хрысціяніна рэчы. Забываем пра тое, што Бог ніколі не пакідае. І што, калі Бог нават дапускае незразумелым для нас, чаму і як, нейкае зло, нейкі непарадак, калі Бог раптам адпусціў нашу руку, калі Бог раптам адпусціў сваю руку апекі, то толькі для таго, што гэта ўпісана ў логіку збаўлення, у логіку выратавання, якую на 100% ведае толькі адзін Бог. Мы можам толькі здагадвацца. Толькі праз нейкі час мы пачнем разумець, чаму так, а не інакш Бог паступаў з намі. Чаму так, а не інакш Ён дазволіў нам праходзіць наш крыжовы шлях. Ведаем толькі адно, што з Богам усё служыць збаўленню. Каб было больш зразумела, хачу падзяліцца з вамі такім прыкладам з жыцця, які аднойчы я пачуў. Такая гісторыя аднаго маладога хлопца, юнака, які быў вельмі веруючым чалавекам і, начытаўшыся розных кніг пра місіянераў, пра тых манахаў, ксяндзоў, святароў, якія едуць дзесьці ў далёкія краіны, у астравы дзесьці там на акеане, дзе жывуць дзікія людзі, не ведаючыя Бога, не ведаючыя Евангелія, і што гэтыя святары там працуюць місіянерамі, несуць Божае Слово, Божае святло, культуру тым іншым розным народам. І ў яго сэрцы разгарылася такое жаданне таксама пабыць місіянерам, таксама паехаць у тыя далёкія краіны, дзяліцца верай, дзяліцца праўдай, дзяліцца свабодай, якую маем мы, хрысціяне. І ён пачаў так да знаёмых святароў, якіх ён там ведаў, прыходзіць да іх і прасіцца, каб, як будзе ехаць нейкі святар на місіі, каб узяў яго таксама разам
у гэтае місійнае евангелізацыйнае падарожжа. І яму ўвесь час адказвалі, адмаўлялі, гаварылі пра тое, што ён замалады, што гэта занадта цяжка фізічна, псіхічна, што трэба быць асабліва моцна падрыхтаваным для таго, каб выжываць дзесьці ў вельмі складаных умовах, што не ўсё так прыгожа, як пішуць у кніжках. Але ён усё роўна настойваў і маліўся ў гэтай інтэнцыі. Пане Боже, дай мне такую ласку, я ж для тваёй справы хачу пастарацца. Дай мне, Боже, ласку пабыць такім місіянерам. І ўрэшце адзін са святароў яму сказаў, што пагаварыў са сваім настаяцелем, і возьмуць яго у такое місійнае падарожжа на нейкі востраў у Ціхім акіяне, дзе жывуць дзікія плямёны, не ведаючыя Евангелія. І пачалася падрыхтоўка да гэтага місійнага падарожжа. І калі ўжо заставалася некалькі дзён да іх выезду на місію, гэты хлопец трапіў у аўтакатастрофу. Аварыя. І настолькі страшная была гэтая аварыя, што яму раструшчыла адну нагу. Ён астаўся інвалідам. Вядома, што ні пра якія місіі ўжо гаворкі не было. Яму прыйшлося ампуціраваць ногу. Замест гэтай нагі зрабілі яму пратэз, які дапамагаў, такая штучная нага, дзякуючы чаму ён мог неяк там хадзіць, парушацца. І ў яго сэрцы увесь час ад моманту гэтай аварыі быў вялікі жаль, такая злосць, гнеў на Пана Бога. І ён так у сэрцы сваім выказваў Пану Богу гэты свой гнеў і гэтую абіду такую. Пане Боже, чаму так? Я ж так маліўся, я ж так стараўся. Для тваёй справы, для Божай справы хацеў прысвяціць частку свайго жыцця. А ты, Пане Боже, мяне не захаваў, а ты мяне не абярог, а ты пакінуў мяне інвалідам на ўсё жыццё. Дзе ты, Боже? Дзе твая любоў? Дзе твая міласэрнасць? Дзе твая апека? Дзе твая дабрыня? І так з паўгода ён так бунтаваўся і злаваўся на Пана Бога. Але калі прайшлі ўжо ўсе аперацыі, калі ўжо больш-менш ён сябе добра таксама фізічна пачаў адчуваць, у яго сэрцы пачала нараджацца зноў такая думка: і што я астаўся інвалідам? І што я хаджу з гэтым пратэзам? Все роўна паеду на місію. Можа, не змагу я там хадзіць і расказваць пра Бога тым людзям, якія яго не ведаюць. Але я буду хоць сядзець дзесьці там у нейкай хіжыне, дзесьці там буду сядзець, хоць суп, макароны варыць для тых місіянераў, пакуль яны там евангелізацыяй займаюцца. І пачаў дакучаць гэтым ксяндзам, гэтым місіянерам, што возьміце мяне з сабою, возьміце ўсё роўна мяне з сабою. Яму казалі: куды ж мы цябе возьмем? Ты ж інвалід, ты ж нармальна не можаш хадзіць. Ты для нас будзеш вялікім клопатам, бо гэта не ты будзеш дапамагаць, а нам трэба будзе яшчэ табою апекавацца. А ён усё роўна ўпіраўся. А ён усё роўна так прасіў іх, прасіў і прасіў. І зноў пачаў маліцца ў гэтай інтэнцыі, каб паехаць на місіі, каб хоць нейкім чынам дапамагчы, хоць трошкі адчуць гэты дух, аб якім ён марыў. І ўрэшце гэтыя ксяндзы-місіянеры пагаварылі паміж сабою, злітаваліся над гэтым хлопцам, і што возьмуць яны яго у нейкае там місійнае падарожжа. І з адным місіянерам яго адправілі, і калі яны ўжо плылі праз акіян на нейкія астравы, дзе трэба было займацца евангелізацыяй, то калі яны ўжо падплывалі да аднаго з такіх астравоў, мясцовыя маракі сказалі этаму ксяндзу-місіянеру, што мы вас пасадзім у лодку з гэтым вашым інвалідам. І вы плывіце на той востраў. Там, напэўна, ніхто Езуса Хрыста не знае. Там жывуць дзікія людзі, і акрамя таго, што яны такія дзікія, яны яшчэ і людаеды.
Вот, и мы боимся близко туда подплывать. И это ксенза-миссионера посадили в эту лодку, это хлопца опустили так само в эту лодку, за этим ксензом посадили, и отправили их у бок этого острова. И когда они уже подплывали близко на этот тропичный островок, то з джунгляў выскочило некое там дикое племя и почали у их кидать там каменями, там некими палками, почали у их кидать. И они уже почали на них там отбиваться, обороняться. Этот ксенз рассказывал, что он уже почал молиться: «Пане Боже, что тут робить? Зараз и меня забьют. И еще за меня, чтобы это взял этого хлопца с собой, то его тут прибьют». Вот. И когда они так отбивались, не ведаючи, что робить, этот хлопец, уже не ведаючи, как обороняться, взял эту штучную ногу, этот протез, и кинул, шпурнул так у бок этих людей диких. И они кинулись на эту ногу ягоную, взялись за ее, убачили, что некая она пластиковая, они не ведали, что такое, что некий дивный материал, и упали перед ними на колени все. И подумали, что это некие боги, а не люди, да их плывут, что они могут вот так взять, снять ногу и кинуть эту нога, и она, оказывается, это не мясо. И из-за этого протеза те люди почали их слухаться. И дякуючи этому, этот ксенз почал им рассказывать, там их учить про Бога. И они почали принимать христианскую веру. И коли б не гэтая инвалидность, и коли б не гэты протез, то не атрымалася навернуть до Бога целое племя, целый этот остров этих людей. Чему рассказываю вам эту историю? Бо Бог, дорогие браты и сестры, часом у нашем житті допускає некое зло для того, как з його вивести еще большее добро. Один Бог знає і чому, і як повинно все в нашем житті відбуватися, щоб ми були збавлені, щоб ми були вирятовані. І ніколи не треба спішатися нам, коли ми зустрічаємося на своєму життєвому шляху з некою тяжкістю, з некою вельми складаною ситуацією. Такой, як тепер ми бачимо, що многие країни світу, так само і у нас, люди живуть у великим страху перед епідемією. Коли ми молимося, коли ми Богу довіряємо, то Бог з гэтага зла, яке розповсюджується по світу, выведзе некое великое духовное добро. Але для гэтага трэба одна умова. Нам трэба быць вернымі Пану Богу. Бо толькі один Ён ведае стратэгію. Толькі Ён один ведае, што і як трэба рабіць. І той, хто будзе слухаць Бога і будзе по-божаму поступаць, той збавіцца. Учора про гэта мы з вами говорили, калі рабілі першы крок на шляху наших реколекций, насколько важно и найважнейшее, может, першее, что треба уметь у адносинах с Богом и с человеком, это уметь слухать. И тому на початку сегодня мы с вами снова молились и просили Иисуса Христа об умении слухать, прислуховываться до того, як дзейнічае Бог у нашем житті. І на своїм крижовим шляху, і на дорозі нашого життя вельми часто, коли так поглядеть на корень усіх наших проблем, то есть такие три основные хвороби, три основные синдромы духовные, з якими нам приходится змагаться. И хочу вас запросить поприглядываться, ці часом у вашу душу не почало закрадываться одна з гэтых духовных хворобаў. Першая з гэтых духовных хворобаў, назовем яе синдром старой сукенки. Ведаеце, як гэта бывае, што людзі маюць нейкае там старое, там жанчына могуць мець некую сукенку со сваёй там ранняй маладосці, вот, якую вельмі любілі апранаць, вот, калі ім было 17. Ну, а уже пройшло трошки гадоў, уже не зусім улазяць яны ў гэтую сукеначку.
от часам яе ў шафе ўбачыць, успомніць сваю маладосць, як гэта было прыгожа і добра, якія тады былі шчаслівыя, калі ў гэтай сукенцы хадзілі. Уздыхнуць, як гэта калісьці было добра, і далей сядзяць смутныя, як жа гэта цяпер усё ў мяне недобра. І калі чалавек глядзіць на сённяшні дзень, як на добры дзень, а на нейкі ранейшы дзень, як добры дзень. Слова Божие вучыць нас, што ў жыцці хрысціяніна няма нядобрага дня. Для добрага чалавека кожны дзень добры. Для чалавека, які ідзе за Богам, кожны дзень добры. І ўсё, што чалавек сустракае, яно, напэўна, для добра, калі ты ідзеш па жыцці разам з Езусам. Памаліцеся сёння, дарагія браты і сёстры, папрасіце Бога аб тым, каб кожны дзень сустракаць як добры дзень, як шанец, які дадзены табе Богам. Гэты дзень ужо ніколі не паўторыцца. І ўсе тыя дары, якія дае Бог, Ён дае табе канкрэтна тут і цяпер, дае на сённяшні дзень. Заўтра Бог дасць табе нешта зусім іншае і новае. Будзе новы добры дзень з новымі добрымі магчымасцямі і добрымі дарамі. Навучыцца не жыць толькі тым, што было, а жыць тым, што ёсць. Бо тое, што ёсць, ёсць вельмі шмат добрага. І тое, з чым мы, хрысціяне, павінны заўсёды змагацца, каб не ўспрымаць сённяшні дзень, гэтую сітуацыю, як зло. Бог заўсёды дае ласку, Бог заўсёды дае добро. Толькі ад нас залежыць, ці мы будзем заслепленыя, ці мы будзем людзьмі, якія сядзяць і цяпер нічога не робяць, а толькі ўтаропленыя ў тое, што было ўчора і калісьці. А ўчора яно не ў нашых руках. Мінулае не ў нашых руках. Заўтрашні дзень ён не ў нашых руках. Мы маем уладу толькі над гэтым момантам, над тым, што цяпер зробім, над тым, што цяпер скажам, над тым, аб чым цяпер памолімся. У тваіх руках гэты момант, гэты дзень, гэтая хвіліна. І важна нам, хрысціянам, часта сабе гэта усведамляць. І важна ў рэкалекцыях гэтых нам памаліцца і ўспомніць гэтую вялікую ісціну хрысціянскай веры, што кожны дзень добры. Неважна, якія ў цябе былі калісьці сукенкі, неважна, што там у цябе было калісьці. Важна то, што ў цябе ёсць цяпер, бо калі ты жывеш з Богам, то Бог цяпер табе дае тое, што цяпер трэба апрануць, што цяпер трэба зрабіць. Толькі трэба мець адкрытыя вочы, адкрытыя вушы, каб бачыць і чуць, што табе Езус цяпер прапаноўвае, што на сёння Ён табе дае і што сёння Ён табе гаворыць. І маліся аб духу мудрасці, каб не толькі бачыць, што маеш ад Бога, але каб зразумець, як правільна карыстацца тым, што маеш ад Бога. Бо ёсць шмат людзей, якія многа чаго бачаць, але нічога не робяць. А трэба мець у сабе мудрасць і сілу, каб умець правільна карыстацца тым, што дадзена табе для таго, каб твой крыж цябе не знішчыў, каб твой крыж цябе не спужаў, каб ты не ўцякаў ад свайго крыжа, але каб ты тое, што іншыя лічаць пракляццем у тваім жыцці, каб ты з дапамогай Божай ласкі, Божай мудрасці мог ператварыць у благаслаўленне. І вось гэта першая духоўная хвароба – жыць тым, што было, альбо тым, што будзе, а не жыць тым, што ў цябе рэальна цяпер ёсць. Другая духоўная хвароба, якая можа нам перашкаджаць у нашым жыцці, назовём яе сіндром пустой бутэлькі. Ведаеце, ёсць такія людзі,
для якіх страшная трагедыя ў жыцці, калі ягоная бутэлька ўжо пустая, пераварачвае, а адтуль нічога ўжо не льецца. Ведаем пра тое, што гэта вялікая хвароба нашага грамадства. Людзі, якія думаюць, што ёсць нейкае рэчыва, хімічная формула якога С2H5OH, якое іх збавіць ад усіх іхніх крыжоў. Але чалавек, які нават будзе не п'ючы, чалавек, які не залівае свае раны і душэўныя свае болі, такі чалавек таксама можа думаць, што ў яго яшчэ трошкі на дне засталося. Чалавек, які думае, што ён нешта яшчэ зможа. Людзі, якія калісьці прыходзяць да Бога, бяруць ад Пана Бога нейкія дары і потом пакідаюць Пана Бога. Божая ласка ў нашым жыцці, нейкі канкрэтны Божы дар, ён даецца тут і цяпер. І тут і цяпер трэба ўмець гэтыя Божыя дары правільна выкарыстаць. І той рэсурс, які мы маем, калі яго не падпітваць, калі не прыходзіць да касцёла, калі не прыходзіць да споведзі, не прыходзіць да камуніі, калі штодзённа не маліцца, калі не чытаць Божае Слова, то нават калі чалавек шмат узяў ад Бога, ён вельмі хутка гэты рэсурс растраціць. Аднойчы в такой одной парафіі размаўляў я з вернікамі, і парафіяне на мяне кажуць: «Ксёндз, скажа, ну от скажыце нам, дзе справядлівасць? Вунь, кажа, у нас сосед. Усе, якія ёсць Божыя запаведзі, парушыў. І крадзе, і махлюе, і абманвае, і невядома што творыць, і яму так добра жывецца. І здаровы, і грошы мае, і багаты. А мы вот стараемся жить по-божьему, быть такими справедливыми людьми. И вот живем неяк так сярэдненько». Як вы думаете, что трэба было сказать гэтым людям? Які даць ім адказ? Тое, што нам гаворыць Святое Пісанне, кніга мудрасці, кажа нас: пачакай, трошки пачакай. Як казаў святы Ян Павел II, трэба пачакаць, зло пажрэ само сябе, зло, яно нішчыць само сябе. І трэба трошки пачакаць. І от гэтым парафіянам я сказаў: трошки пачакайце, убачыце, як гэтае зло знішчыць само сябе. І ведаеце, нават доўга чакаць не прыйшлося. Это была такая парафія, дзе гэтая сям'я такая безбожная жила насупраць касцёла. І это была такая великая вёска. Вот, і людзі, калі ішлі да касцёла, то мимо іх праходзілі гэтага дому, а яны яшчэ высмейвалі, вот гэтыя безбожнікі высмейвалі тых, хто ідзе да касцёла. Лепей бы да працы пайшлі, а не да касцёла. Лепей бы там яшчэ нешта зрабілі, а не вы да касцёла ідзеце. І так крытыкавалі. Іншыя адпраўлялі сваіх дзяцей на катэхезу, а яны смяяліся з тых людзей. Навошта вы гэтых дзяцей сваіх да касцёла вядзеце? Ой, нашыя дзеці, яны там робяць, што хочуць. І прайшло трошкі часу. І гэтая сям'я, якая выхоўвала сваіх дзяцей безбожнымі, іх дзеці, калі трошкі падраслі, не маючы маральнага фундаменту ніякага ў сваім жыцці, яны пачалі пробаваць грэшнае жыццё. Сын стаў наркаманам, улез у вялікія праблемы. Бацька, імгнучыся выратаваць гэтага сына, таксама улез у праблемы. Ім заняўся міліцыя, суды пачаліся, і закончылася ўсё тым, што ім прыйшлося прадаць усю сваю маёмасць і застацца без нічога. Гэтыя дзеці у турме, у бацькі разваліўся бізнес, і ведаеце, што гэтыя людзі пазней яны ўжо нічога не казалі на тых, хто ідзе да касцёла. А тыя, хто ідзе ў касцёл у той мясцовасці, праходзячы міма гэтага дома і гледзячы, як гэты дом зарастае пустазеллем, кустамі, крапівою, і бачаць цёмныя пустыя вокны, гэтым людзям нават не трэба расказваць ніякія казанні, бо яны перад касцёлам маюць наглядны прыклад, што бывае з сям'ёй,
якая выраклася Пана Бога, якая думала, што яна сама справіцца, якая думала, што Бог будзе ім пастаянна благаслаўляць, а яны будуць браць ад Бога і той рэсурс, які маюць, невялікі рэсурс, выкарыстоўваць, як ім захочацца. Мы не богі, мы не безразмерныя. Наш рэсурс, ён мае свае граніцы. І рэсурс фізічнага здароўя, і псіхічнага здароўя, і духоўнага здароўя. І нам увесь час патрэбная падпітка. І вельмі важна, каб мы на рэкалекцыях, браты і сёстры, гэта сабе добра ўсвядомілі, што мала адзін раз узяць ад Бога. Нам пастаянна трэба да яго вяртацца. Пастаянна трэба сустракацца з Божым Словам, карэкціраваць тое, што мы бачым, тое, што мы чуем, тое, што нам хочацца і чаго не хочацца. І трэці сіндром, трэцяя хвароба духоўная, на якую я хацеў бы звярнуць вашу увагу, яна нават у псіхалогіі, псіхатэрапіі здыягназаваная, яна называецца сіндром збавіцеля. Сіндром збавіцеля. Нават некаторыя яе называюць сіндромам Ісуса Христа. Знаеце, што это за хвароба? Хочаце сябе праверыць, ці вы часам не хварэеце на яе? Я задам пытанне, а вы сабе ў сэрцы адкажыце на гэтае пытанне. Ці часам я сам сабе не думаю, ці не паяўляюцца ў мяне такія думкі, што калі не я, то ён прападзе. Калі не я, то ўсё заваліцца. Калі не я, то з іх нічога не будзе. На мне ўсё трымаецца. Калі не я. Вот гэта хвароба, калі чалавек думае, што ён збавіцель. Калі чалавек думае, што на ім усё трымаецца. Калі чалавек думае, што ён усё зможа. Это бывае так, калі чалавек уцякае ад свайго крыжа, а хапаецца за крыжы іншых людзей. Кажа, чакай, ты не ведаеш, як несці твой крыж, я зараз табе памагу, мяне слухай. Калі чалавек бярэ на сябе ролю Бога, ён будзе вырашаць, ён будзе диктаваць, ён будзе вызначаць. Это страшное засляпение, это катастрофічная хвароба. Бо чалавек такі не толькі знішчае сваё жыццё, руйнуе самога сябе, але ён вельмі небяспечны для іншых людзей. Этот чалавек нішчыць усё вакол сябе. І нам, браты і сёстры, трэба маліцца і прасіць Бога, каб мы ніколі не захварылі на гэтую хваробу. Это найстрашнейшее. Іншымі словамі, эта хвароба называецца пыха, гордыня. Это найцяжэйшы з усіх грахоў, бо тады чалавек у першую чаргу не іншага самога сябе абманвае. І ў нашых сем'ях многія пакутуюць сем'і з-за таго, што муж ці жонка узвальвае на сябе усе крыжы ўсёй сям'і. І пробуе цянуць, і пнецца, і жылы рвуцца, і не можа, і злуецца з-за гэтага, і пачынае шукаць вінаватых, і пачынае іншых абвінавачваць, і накручваецца спіраль зла. А ўсё з-за таго, што чалавек не хоча быць чалавекам. Паўтараецца грэх Адама і Евы. Калі злы дух спакуснік прыйшоў да іх, і што ім паабяцаў, памятаеце, у чым сутнасць першароднага граху? Якім кручком узяў злы дух першых людзей? Першы грэх людзей. На што яны павяліся? Злы дух на іх кажа: будзеце як богі, калі перастанеце слухаць Бога. І паглядзеў Адам на Еву і кажа: чуеш, дарагая, багамі будзе. І вось сутнасць гэтага нашага граху, сутнасць усіх, корань усіх нашых грахоў. Калі чалавек не хоча быць чалавекам, калі чалавек не хоча быць сабой, а хоча быць Богам. І на заканчэнне раскажу вам такі прыклад, гісторыю. Ёсць такія апавяданні з першых вякоў хрысціянства. Называецца апафтыгматы. Ёсць такая гісторыя пра такога манаха, пустэльніка, старца, да якога прыйшоў малады юнак
і каже на його: «Ойче, я так само хочу навчитися так, як ви, бути таким чоловіком мудрим, таким святим». І цей старець, монах на його каже: «Добре, я тебе хутко научу. Тільки одне завдання треба тобі виконати». «Ойче, любое завдання виконую», каже той юнак. Ну, то, каже, так поглядів по боках цей старець, каже: «Вон, бачиш, у мене кош лежить у куточку такий запилений. От, возьми этого коша, пойди туди в речку і мені води принеси». «Але як же ж, ойче, як же кошом плетеним можна води принести? А ти сходи». Ну, подумав цей юнак: ну, раз каже отець такий мудрий, значить, треба виконати. І побіг в речку, зачерпнув води. Як ви думаєте, много води він зачерпнув? Одразу вся вода вилилася, прибіг до цього ойця, той поглядів, каже: «І що, шмат ти мені води принес?» «Ні, ойче, – каже, – вся вода з кошика вилилася одразу». «Ну, то ти ще раз сходи». І так, і другий раз, і третій, і п'ятий, і 10-й раз. Уже нерви не витримують у цього хлопця, що все треба бігати. Думаю, ну що я так опустую, туди-сюди бігаю. От. Отець каже: «Ну, то сходи ще раз, і ще раз по воду мені сходи». Ну, і потім, коли вже не мог витримати, і каже на цього отця: «Ойче, я вже не веду, більше хіба не пойду. Я бігаю без сенсу». А той отець поглядів на його і каже: «Це тобі здається, що ти бігаєш по воду без сенсу. Погляди добре, заглянь у цей кошик. Чи там нічого нема, чи там нічого не змінилося?» «Ні, ойче, нічого не змінилося. А ти уважливо погляди. Бачиш, коли тільки ти взявся за цей кошик, то він був брудний і запилений. А тепер цей кошик чистий, жовтий, золотистий і пригожий». Часом, брати і сестри, коли Бог дає нам які завдання, то нам здається, що ми вже все не даємо наперед, чого Бог від нас хоче. І часом нам здається, що ті завдання, які отримуємо від Бога, і те, що треба робити, воно неке просте і примітивне навіть. Нам здається, Бог треба, щоб які більш складані завдання нам давав. А Він каже: «Хочеш? Живи по заповідях». «Ні, Боже, дай неке мені моцне завдання, конкретне». «Ні, Бог каже, вельми просте завдання тобі. Іди і більше не гріши, і більше нічого». І нам здається, що те, чого від нас хоче Бог, ми ведаємо, а ми абсолютно не розуміємо логіку Бога. І так, як завжди на реколекціях, так як вчора я вам казав, домашнє завдання, так само буде на сьогодні. Помоліться, дорогі брати і сестри, сьогодні у своїй особистій молитві, в цей другий день реколекції. Попросіться Пана Бога об тим, щоб навчив цінити кожен день, який дає Бог, кожен момент, який дає Бог, щоб бачити ті дари, які Він нам дає, бо кожен день добрий, кожен день приносить які Божі дари ласки. Щоб ми не боялися тяжкості і крижов, але щоб ми довірилися Пану Богу, щоб ми не спішалися самі себе збавляти, але сказали: «Пане Боже, дай мне такую внутреннюю моц и тривалость, покорно виконувати то немногое, що я уже зрозумів з Євангелія». Попросите Бога об тим, щоб покорно виконувати Його волю і радуватися тому, що ми маємо. Амінь.